Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю нядаўна справаздачылася, што знайшло вінаватых у сёлетнім бульбяным крызісе ў крамах. Аказваецца, праблема была не ў запасах, а ў паводзінах некаторых вытворцаў і дастаўнікоў. Нашыя журналісты пад выглядам прыватных асобаў пагутарылі з адным з такіх прадпрыемстваў. І вось што высветлілі. Паводле Марх, талачынскі кансервавы завод у красавіку не даставіў заяўленай колькасці бульбы дабраному, затое адгружаў яе іншым арганізацыям і ва ўласную гандлёвую сетку. На самім заводзе журналістам адказалі, што дастаўлялі толькі на ўнутраны рынок. А пытанне ўвогуле не ў нястачы, а ў якасці. Ну як гэта на ўсіх не хапіла? А вы бачылі, якія забракоўкі яны рабілі? Больш за 57%. Усім усяго ставала. А калі яны не хацелі браць бульбу, іх не задавальняла. А потым, калі ніхто не пастаўляў, мы ніводнай машыны за межы дзяржавы не адправілі. Усе вывозілі ў Расею, Малдову, Сербію. А мы ніводнай машыны нікуды не адпусцілі. Толькі на ўнутраны рынок. Менск, Віцебская вобласць. З адказу вынікае, што адна з прычынаў браку бульбы ў весну акурат продаж за мяжу. Артыкул поўнасцю вы знойдзеце на сайце Белсату.